Паглядзець на тэлевізійную кухню знутры і адчуць сабе ў ролі сапраўдных тэлевядучых змогуць 10 таленавітых хлопчыкаў-дзяўчынак. Такую магчымасць маленькім жыхарам вобласці дорыць тэлерадыёкампанія «Брэст». Падчас марафону гасцямі студыі стануць работнікі сацыяльных службаў, сферы адукацыі, прадстаўнікі грамадскіх аб'яднанняў. Будуць паказаныя рэпартажы на тэмы сацыяльнай абароны, дапамогі і развіцця дзіцячых талентаў. У ажыццяўленні задуманага дасведчаным тэлевядучым будуць дапамагаць дзеці. Сейчас объявлен конкурс, и до 25 числа детям можно прислать свои видеовизитки, и после небольшого конкурсного отбора мы выберем 10 человек, которые станут нашими молодыми, юными, даже сказала бы, телеведущими. Скарыстацца уникальной магчымасцю могут дети во ўзросце от 8 до 12 годов. Достаткова знять видеовизитку и дослать ее по адресе tv@sobaka.trkbrest.by. Ну а глядачоў телеканала, чей узрост перевышает указанный, запрашаем долучиться до телемарафону 1 червеня и удельничать у сборы доброахвотных ахвяраванняў. Мария Вечорка, Миколай Ковалёв, Тиграна Капян, телерадиокомпания «Брест».